Першае ўражанне ад наведвання баранавіцкага вытворчага баваўнянага аб'яднання бачны вынікі нядаўнай мадэрнізацыі. За мінулы год тэмпы росту аб'ёмаў вытворчасці і рэалізацыі прадукцыі 125%. Экспарт павялічыўся на трэць. Прадпрыемства на парозе выпуску новай тканіны, касцюмнай і кашульнай. Аднак наступныя 2 гады для прадпрыемства не будуць лёгкімі. Неабходна цалкам разлічыцца з крэдытамі, за кошт якіх ажыццяўлялася мадэрнізацыя. Всего на модернизацию предприятия было вложено около 20 миллионов евро по указу президента и около 10 миллионов евро предприятия самостоятельно привлекли для модернизации. И вот сейчас, как раз вот в 2018-2019 году, этот пик выплат. Фінансавы стан прадпрыемства стала галоўным пытаннем нарады ў Барановичах. З прадстаўнікамі банкаў і канцэрна Беллегпрам абмяркоўвалі магчымасці рэструктурызацыі пазыкі і збалансавання фінансавых потокаў. Наступным пунктам рабочай паездкі Михаила Мясніковіча ў Брэсцкую вобласць стаў горад Ляхвіч, дзе адбылася сустрэча з жыхарамі. На асабісты прыём запісалася 9 чалавек. Жыхары шматпавярхоўкі па вуліцы Інтэрнацыянальнай паскардзіліся на няякасна пабудаваны дом, у якім жывуць ужо некалькі десятигоддзяў. Протекают стены, протекает крыша. И вот 25 лет мы мучаемся, и вместе мучается с нами наше жилищно-коммунальное хозяйство. Кое-какие вопросы уже решились. Остался у нас нерешенный вопрос с реабилитацией стен. Падчас грунтоўнай размовы са спецыялістамі высветлілася, што за адсутнасцю заключэння аб аварыйнасці сцен іх рэабілітацыю нельга ажыццявіць за бюджэтныя сродкі, толькі за сродкі жыхароў. Але паколькі большасць з іх чарнобыльцы і пенсіянеры, не выключана магчымасць датацыі. Гэтае пытанне, як і іншыя, добраўпарадкаванне дарог, паляпшэнне жыллёвых умоў і льготы узяты на контроль і будуць разгледжаны дэтальна. Безусловно, многие вопросы требуют финансовых средств. Но отдельные вопросы требуют и большего внимания со стороны руководителей хозяйств, депутатского корпуса. Вот, я специально хочу обратить внимание депутатов местных советов на то, что надо активнее работать с населением по месту жительства. Совет Республики постоянно на это обращает внимание, но даже вот характер вопросов, с которыми приходили граждане, говорят, что многие из них могли бы решаться депутатами и соответствующими советами депутатов на местах. Депутат не только должен носить значок, но и активно участвовать в решении тех вопросов, которыми живут его избиратели. У першы дзень рабочай паездкі ў Брэсцкую вобласць Михаил Мясніковіч наведаў і сельскагаспадарчыя арганізацыі у Ляхавіцкім, Пружанскім і Вацэвіцкім раёнах. Алена Раку, Цірыл Нікіціна, Юрый Тітоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».